sdb.by News и его ведущие Катя и Владик. Мы ведем прямой репортаж с пилигримки в Буцлав, СМЭП 15. А может, не все наши глядачи ведают, что такое пилигримка и что такое СМЭП? Тому зараз мы вам распавядзем об гэтым. Сустракайце. СМЭП – гэта салезіянская моладзевая евангелізацыйная пілігрымка. Жывы евангелізацыйны рух, які існуе ў каталіцкім касцёле ўжо некалькі дзесяткаў гадоў, а ў Беларусі роўна 15. Кожны год, ужо ў 15-ы раз, салезіянская моладзь Беларусі гуртуецца, каб разам з Хрыстом ісці да марыйных алтароў нашай краіны. У вытокаў гэтага руху быў санктуарый Маці Божай у Тракеллях. Менавіта туды большасць гадоў крочылі беларускія салезіянскія пілігрымы. А ў апошнія некалькі гадоў з вялікім гукам СМЭП уваходзіць у Буцлаў, каб праславіць каралеву нашай роднай зямлі. Істотай і адметнасцю салезіянскай пілігрымкі з'яўляецца евангелізацыя. Спачатку яна здзяйсняецца на асабістым узроўні праз канферэнцыі, малітву і актыўны ўдзел падчас працы ў групах. Пазней зерне Евангелія, якое атрымалі, мы нясем туды, дзе становяцца нашыя ногі падчас усяго маршруту пілігрымкі. Моладзь, уваходзячы ў пэўную вёску альбо горад, не хаваецца адразу ў хатах зычлівых людзей, якія бяруць пілігрымаў на начлег. СМЭП выходзіць на сустрач мясцовым жыхарам з прапановай падзяліцца сваім хрысціянствам і здзяйсняе гэта ў якасці евангелізацыйнага канцэрта. Падчас канцэрта моладзь у духу святога Яна Боско, гэта значыць з радасцю і аптымізмам, дзеліцца пачутым Евангеліем і асабістым сведчаннем хрысціянскага жыцця, пра спевы, танцы, гумарыстычныя пастаноўкі, міні-тэатр, а таксама супольную малітву. Асаблівым заданнем кожнага пілігрыма з'яўляецца асабістае сведчанне, якое кожны мае магчымасць даць падчас начлегаў альбо на прыпынках пілігрымкі. Сёлетняя юбілейная пілігрымка вырушыла са Смаргоні пад дэвізам «Усё на хвалу Божую» і дзеля збаўлення душаў. Падчас усяго пілігрымавання моладзь разважала над таямнічым сном святога Яна Боско, у якім ён убачыў 10 сімвалічных брыльянтаў, якія з'яўляюцца найважнейшымі цнотамі ў жыцці хрысціяніна. Сярод бляску гэтых каштоўных камянёў ксёндз Боско убачыў брыльянт веры, надзеі, убогасці, брыльянт чысціні і любові, а таксама працу, паслухмянасць, устрыманасць і пост. Гэтае аб'яўленне салезіянскаму святому паказала, як важна захаваць у сваім сэрцы менавіта гэтыя цноты і як лёгка можна іх згубіць. Думаю, сёлетні фэст у Буцлаве салезіянскія пілігрымы перажылі добра. СМЭП іх да гэтага добра падрыхтаваў. Іра, распавядзі, калі ласка, якія твае ўражанні пасля пілігрымкі? Ўражанні насамрэч вельмі шмат. І самае галоўнае, што сэрца наспявае і спявае хвалу Богу. І пілігрымка, гэта асаблівы час для мяне, я думаю, што для кожнага з нас. Асабліва тых, хто ўпершыню сюды пайшлі, я думаю, што для іх гэта ўвогуле было як новая зямля. І калі так перайсці планы да мяне, то для мяне пілігрымка гэта заўсёды оазіс, які, канешне, ляжыць праз пустыню. Пустыня, як мы ведаем, гэта наша штодзённае жыццё, якім не бывае, сустракаюцца цяжкасці, вялікія цяжкасці, але я ведаю заўсёды, дзе я магу знайсці гэтую крыніцу. І таму заўсёды, канешне, адразу пасля вучобы першае, што я сустракаю пасля гэтай пустыні, гэта оазіс, сваю крыніцу. Добра, але ўвогуле 6 дзён прайшло. І што далей? Які плён ты атрымала пасля гэтай пілігрымкі? Па-першае, шмат чаго даведалася гэта інфармацыя, якая для мяне з'яўляецца гэтай крыніцай. А па-другое, я буду намагацца яшчэ больш з гэтай пілігрымкі, каб яна не заставалася там у Буцлаве, мы дайшлі, дакрочылі да святыні.
але як адпінае на працягу жыцця, ішла далей, каб гэта было жыццё, сапраўды як пілігрымка. Добре, дякую тобі вялікі. Вось мы і дайшлі, шчаслівыя да Буцлава. Але гэта яшчэ не канец, таму што пілігрымка доўжыцца праз усё наша жыццё. Да сустрэчы ў гэтай жыццёвай пілігрымцы. Убачымся! Богом!